Працягваецца жывы эфір праграмы «Добрай раніцы Беларусі». Мы вітаем у нашай студыі чароўную Наталлю Бібікаву. Добрай раніцы. Добрай раніцы, Наталля. Што сёння прапануеш нашым тэлегледачам? Добрай раніцы, Тэо, Вольга. Добрай раніцы, шановныя тэлегледачы. Вітаю ўсіх, каму мастацтва патрэбна як паветра, хто жадае натхняцца і атрымліваць уражанні. Я паспрабую вам дапамагчы выбраць цікавы накірунак культурнага адпачынку, а хтосьці з вас на адну з падзей і квіткі ў падарунак атрымае. І сёння гэта будзе падарожжа ў свет музыкі. 8 чэрвеня заслужаны калектыў Рэспублікі Беларусь прэзідэнцкі аркестр Рэспублікі Беларусь пад кіраўніцтвам Віктара Бабарыкіна запрашае вас на праграму «Дым над вадой». Гэта класіка рока ў сімфанічнай апрацоўцы. Сусветна вядомыя кампазіцыі гуртоў Deep Purple, Metallica, Guns N' Roses, Scorpions, Queen, Bon Jovi, AC/DC, Aerosmith і іншыя. Новая праграма падорыць гледачам яскравыя эмоцыі і ўражанні, прадставіць добра знаёмыя кампазіцыі і правераныя часам хіты. У канцэрце прымуць удзел вядомыя беларускія выканаўцы. Усё гэта адбудзецца на сцэне Палаца Рэспублікі. А каб трапіць на канцэрт, трэба адказаць вось на якое пытанне. Увага! Праграма прэзідэнцкага аркестра завецца «Дым над вадой». Адкуль гэта назва? Гэта вельмі простае пытанне. Прыхільнікі класічнага сусветнага рока адкажуць на яго за імгненне. Чакаю вашых званкоў і працягваю запрашаць вас на цудоўныя культурныя падзеі. Сёння пачынаецца вельмі ўрачыстая і прыгожая падзея «Вялікі тэатр Беларусі». Запрашае вас адсвяткаваць свой 85-й год нараджэння разам. Дзіўнае свята музыкі чакае ўсіх, хто завітае 24 траўня сёння ў беларускі вялікі. Павіншаваць тэатр прыедуць сусветныя зоркі оперы і балета. Уладзімір Галузін, Ніна Ананіашвілі, Ілза і Андрес Ліепет, Мураз Гугошвілі і іншыя. 25 траўня ў 12:00 Вялікі тэатр Беларусі расчыніць свае дзверы для ўсіх жадаючых, хто захоча прыйсці, павіншаваць іх з юбілеем. До 16 гадзін тэатр чакае ўсіх на дзень адчыненых дзвярэй. А ўжо ўвечары 25 траўня на сцэне вялікага пакажуць шэдэўр Бізе «Кармен». Легендарная опера стала сімвалам беларускага вялікага. Менавіта гэтая пастаноўка азначыла пачатак існавання тэатра. Было гэта 85 гадоў таму. За галоўную партыю выканае французская дзіва Аліма Мамді. Усіх, хто мае дачыненне да гэтага вялікага храма мастацтва. Усіх артыстаў, пастаноўшчыкаў, працаўнікоў шматлікіх цахоў і службаў ад усяго сэрца наша праграма віншуе з юбілеем. Дзякуй вам за вашу ўзнёслую, прыгожую, такую важную місію. І яшчэ адзін музычны анонс. 31 траўня і 3 чэрвеня мінскі сімфанічны аркестр «Алімпія Класіка» пад кіраўніцтвам дырыжора Міхаіла Снітко і чырвоны касцёл святых Сямёна і Алены запрашаюць вас на новую музычную сустрэчу. У праграме прагучыць самы вядомы твор у гісторыі музыкі поры года Антонія Вівальдзі. Бясспрэчны шэдэўр вытанчанай прыгажосці, высокай віртуознай дасканаласці мастацтва барока. Музычнай разыначкай праграмы канцэрта стане выкананне бліскучага вугорскага чардаша Віторыя Монці і рамантычна-эспрэсіўных мелодый Фрыца Крэйслера. Разам з аркестрам «Алімпія Класіка» у канцэрце прымуць удзел яркія салісты-віртуозы, лаўрэаты міжнародных конкурсаў Кацярына Мішанчук, Павел Бацян і юны таленавіты скрыпач Нікан Мазаль. Нагадаю яшчэ раз, 31 траўня і 3 чэрвеня чырвоны касцёл святых Сямёна і Алены. Ну а цяпер давайце вітаць гледача, аматара і знаўцу рок-музыкі. Добрай раніцы. Ці ёсць у нас званок? Ёсць званок, да нас датэлефанавалася Вольга. Зараз мы яе пачуем. Вольга, добрай раніцы. Добрай раніцы. Добрай раніцы, Вольга, вельмі прыемна. Давайце адказваць на пытанне. Адкуль узнікла назва канцэрта? Да, добрай раніцы. Чуеце мяне? Вольга, чуеце мяне? Давайте адказваць на пытанне, адкуль узнікла назва канцэрта прэзідэнцкага аркестра «Дым над вадой». Да, добрай раніцы. Вольга, я ўжо агучыла пытанне. «Дым над вадой» – гэта адкуль гэтая фраза? Алло. Паважаныя гукарэжысёры, давайте нешта зробім. Вольга мяне не чуе. Яшчэ раз паспрабую, адкуль назва «Дым над вадой». Вольга, вы павінны адказаць. Гэта песня Deep Purple, яна так і называецца «Дым над вадой, Smoke on the Water».
Так, сапраўды, Ольга, дзякую вам вялікі за ўдзел. Я вас віншую. Жадаю вам прыемнага адпачынку на канцэрце 8 чэрвеня. І вы адпачываеце культурна, паважаныя тэлегледачы. Я развітваюся да наступнага чацверга. Дзякуй табе, Наталья, дзякуй. Шчыра дзякуем. Завітай зноўку да нас кожны чацвер. Будзем цябе заўсёды рады бачыць. Абавязкова.